Тым часам ратавальнікі ўзмацняюць кантроль і на вадзе. З пачатку года ў Мінскай вобласці патанулі 33 чалавекі, сярод іх двое дзяцей. Часцей прычынай трагедыі становіцца парушэнне элементарных правіл бяспекі, алкагольнае ап'яненне, а таксама траўмы падчас нырання ў незнаёмых месцах. Спецыялісты нагадваюць, у мінскім рэгіёне спецыяльна для купання абсталяваны 113 пляжаў. У зонах адпачынку ля вады пад пільнай увагай павінны быць дзеці. Юлія Токар працягне тэму. У спякотнае надвор'е Камсамольскае возера нагадвае аўтастраду, толькі замест машын катамараны. І, здавалася б, нічога незвычайнага, але ж на маламерным судне пачынаецца бойка, і чалавек за бортам. Дежурная смена, тревога! Дежурная смена, тревога! Літаральна праз 4 хвіліны пацярпеламу на беразе аказваецца першая меддапамога. Цяпер дыханне ў норме, і добра, калі гэта пастановачныя кадры. Ратавальнікі адпрацоўваюць аператыўнае рэагаванне на розныя сітуацыі. Тут лік ідзе на секунды. Бывает, что и, конечно, трагический случай. Но это в основном, когда люди в состоянии алкогольного опьянения либо несовершеннолетние отдыхали в зоне нет, где нас, то спасатели пренебрегли правилами поведения на воде, ну и сообщают нам поздно о том, что произошло это ЧП. У нас на все про все 5 минут. Правіламі паводзіны на вадзе грэбавалі на мінулым тыдні. Як вынік, выйсці на бераг пасля воднага праменаду пенсіянер ужо не змог. Трагический случай 6 августа у нас был, когда на Филимонова в районе трудовых резервов утонул мужчина-пенсионер, точно так же зашел в воду, поскользнулся, упал, оказать помощь никто не смог вовремя, к сожалению, человек погиб. Вечер, прохожих нету, и, соответственно, помощь оказать никто не мог. Асноўная небяспека — зоны, забароненыя для купання і без выратавальных станцый. Вада забірае жыцці тых, хто не выконвае элементарныя правілы. У Мінскай вобласці спецыяльна для адпачынку на вадзе абсталяваны 113 пляжаў. Такія аглядныя рэйды ўздоўж пляжаў уладзяцца літаральна па 10 разоў на дзень. З самай раніцы ратавальнікі вызначаюць масавыя зоны адпачынку і нагадваюць пра бяспеку на вадзе. На пляжах не находимся в нетрезвом состоянии, за линию ограждения буев не заплываем. Если на воде какая-нибудь ситуация, надо, главное, не суетиться, взять себя спокойно в руки и начать плыть. Мы знаем правила, и здесь еще очень хорошо организовано. Здесь ездили и предупреждали, что за буйки, за черту не заплывать, спиртные напитки не распивать. Еще хотела бы, чтобы не курили и за детками смотрели. А так все организовано хорошо. Да, Саша, нам нравится? На это. У першую чаргу пад пільнай увагай павінны быць дзеці. Тым больш, што на гэтыя выхадныя сіноптыкі прагназуюць да плюс 34. Прахалоду шукаць сем'і будуць ля вады. На воде необходимо быть постоянно бдительным, купаться только в специально оборудованных местах, не заплывать за ограждающие знаки, быть предельно внимательными, еще раз повторюсь, не прыгать с дамб, мостов, пристаней. На особом контроле должны находиться дети. Мама, папа либо взрослые, которые пришли с детьми на водоем, должны быть не где-то рядом на берегу, а всегда рядышком с ребенком на расстоянии вытянутой руки, чтобы в случае какой-то нештатной ситуации немедленно среагировать. Па дапамогу кругласутачна будуць гатовы прыйсці спецыялісты вобласці на 23 пастах асвода і на сямі выратавальных станцыях. Але ж варта памятаць, вада не даруе нядбайнасць. Юлія Токар і Аляксандр Берэцкі, агенцтва Тэленавін.